15 стагоддзя стала часам актыўнай захопніцкай палітыкі маскоўскага княства. Адным з самых упартых супернікаў Масквы з'яўляўся Новгарад. Шукаючы падтрымкі, наўгародцы звяртаюцца да вялікага княства літоўскага з прапановай увайсці ў склад нашай дзяржавы. Моцныя антымаскоўскія настроі існавалі ў Наўгародскай рэспубліцы ўжо працяглы час. Гэтаму спрыялі даволі шчыльныя культурныя і гандлёвыя стасункі з заходняй Европай, а таксама тое, што Новгарад не спазнаў татарскага іга і таму захаваў свой вечавы лад. Фактычна, гэта была іншая цывілізацыя, дэмакратычная, заснаваная на прынцыпах народаўладдзя. Пра гэта сведчыць нават старажытны герб горада з выявай вечавай трыбуны і жэзла ступеннага пасадніка. У раннім сярэднявеччы на ўсходзе Европы існавала тры этна і дзяржава утваральных цэнтры: Полацак, Кіев і Новгарад. Вялікай трагедыяй для ўсіх трох сталася з'яўленне праз некалькі стагоддзяў чацвёртага цэнтра Масквы, якая не мела аніякіх дэмакратычных вечавых традыцыяў і як толькі умацавалася, адразу заявіла аб прэтэнзіях на суседнія славянскія землі. Першай ахвярай агрэсіі Масковіі сталася Новгарадская рэспубліка. Калі маскоўскі князь Іван III пачаў называць наўгародскую зямлю сваёй вотчынай, яе жыхары ўстрывожыліся. Усім было зразумела, чакаць падпарадкавання сілай доўга не прыйдзецца. Тады погляды наўгародскіх баяраў і скіраваліся на захад. Антымаскоўскую партыю ачольвала удава гарадскога пасадніка Марфа Барэцкая і яе сыны Хведар і Зміцер. Не хочам за вялікага князя маскоўскага. Маскоўскі князь вялікія многія крыўды і няпраўды над намі чыніць. Такія выказванні часцей чуліся на наўгародскіх вечавых соймах. У 1471 годзе урад Наўгародскай рэспублікі звяртаецца да вялікага князя Казіміра Ягайлавіча. Мы, вольныя людзі вялікага Новгарада, б'ем чалом табе, чэснаму каралю, каб нашаму вялікаму Новгараду і нам гаспадаром быў. Выказваючы свой намер далучыцца да вялікага княства літоўскага, Марфа Барэцкая і яе аднадумцы ставілі толькі два патрабаванні: захаваць праваслаўе і ўласную прававую сістэму. Гэтыя патрабаванні не выклікалі ніякіх аспрэчванняў з боку вялікага княства, дзе большасць жыхароў была праваслаўнай і афіцыйна падтрымлівалася права вольных местаў. Марфа Барэцкая – это рэдкі выпадак, калі жанчына пакінула такі яркі след у гісторыі гэтай часткі Еўропы ў 15 стагоддзі. Яркая асоба, таленавітая жанчына, грала выбітную ролю ў палітыцы сваёй дзяржавы ці вялікага Новгарада. Дарэчы, гэтым адметнасць Новгарада ад Масквы. У той час там кабета ввогуле не магла існаваць на палітычнай сцэне адкрыта, бо арыстакраткі маскоўскай дзяржаве трымаліся пад замком і нават на вуліцу не маглі самыя выходзіць. Вось Марфа Барэцкая здаўна блізка пры ўладзе, муж быў пасаднікам, яна ўдава пасадніка, яна атрымала спадчыну все багацці, все палітычныя тыя заданні і прыярытэты. Яна разумела, што Вільня – гэта свабода. І яна выбрала Вільню, і партыя тых багацейшых людзей, не толькі багацейшых людзей, людзі, которые жылі, дзякуючы гэтаму ладу, которые мелі нейкую маёмасць, выбралі Вільню і падштурхоўвалі вялікага князя літоўскага Казіміра для таго, каб ён Новгарад прыняў, нават дэкларавалі сябе грамадзянамі, падданымі вялікага княства літоўскага, каб вымусіць Казіміра іх абараніць ад Масквы. Нягледзячы на тое, што ўжо нават быў распрацаваны адпаведны праект дамовы,
Казімір не спяшаецца з далучэннем Новграда да беларуска-літоўскай дзяржавы. Ён дасылае намеснікаў Новград, слуцкага князя Михаіла Алелікавіча. Гэтым справа і абмяжоўваецца. Іван III, які уважліва сочыць за сітуацыяй, робіць свой крок. У 1471 годзе маскоўскае войска падышло да сцен Новграда. Аднак ваенная дапамога ад Казіміра так і не з'явілася. У 1471 годзе у бітве на рацэ Шалоне без чаканай падтрымкі наўгародскае апалчэнне пад ачолам Зміцера Парэцкага было разбітае маскоўскім войскам. Баярам, што выступілі за хаўру з вялікім княствам, Іван III загадаў адсекчы галовы. Іх лёс раздзяліў і Зміцер Парэцкі. Так Новград апынуўся ў васальнай залежнасці ад Масквы. А яшчэ праз 7 гадоў, пасля яшчэ аднаго паходу маскоўскіх войскаў, Наўгародская рэспубліка была канчаткова зліквідаваная. Вечавы звон, сімвал яе свабоды і дэмакратыі, быў вывезены ў Маскву. Сама ж Марфа Барэцкая была прымусова пастрыжаная ў манахіні. Да гэтага часу гісторыкі спрачаюцца, ці дальнабачна паступіў Казімір, адмовіўшыся ад актыўнага змагання з маскоўскай дзяржавай за сумежныя землі. Выбраўшы заходні кірунак развіцця вялікага княства і трымаючы пад кантролем велізарную тэрыторыю Літвы і Польшчы, Чэхіі і Венгрыі, няўжо ён не мог прадбачыць узрастанне апетытаў Івана III? Хто мог падумаць, што якая-небудзь суседняя дзяржава можа адмовіцца ад такога ласага кавалка, як вялікі Новгород? Ну, Казімір гэта зрабіў. Прафукаў вялікі Новгород, хаця аб'яднана войска новгародцаў, Вялікае княства Літоўскае, конечно б, Маскву паканала, конечно б, адбіла б эту незалежнасць. А вот это паражэнне у 1478 годзе на рацэ Шаломе новгародцаў ад маскоўскай дзяржавы скасавала незалежнасць Вялікага Новгороду, і фактычна была знішчана аснова новага народу, яшчэ аднаго ўсходнеславянскага народу, таму што і па тэрыторыі, і па колькасці жыхароў, і па адметнасцях культуру, устрою Вялікі Новгород і Пскоў маглі стварыць яшчэ адзін усходнеславянскі народ. І вось адыход завоёваў Масквой фактычна ліквідавалі, зменшылі культурную палітру ўсходняй Еўропы. Заваёва Масквою Наўгародскае княства разбурыла ягоны традыцыйны ўклад жыцця. Былі знішчаныя дэмакратычныя грамадскія інстытуты, змяніліся гандаль і развіццё рамёстваў. Новград станавіўся часткай будучай маскоўскай дзяржавы.